Вот все жыццё нешта робіце дзеля нейкай адной мэты. Сказала, тебе ж забьют. Женщина, если вы не подпишете, Беларусь могла стать найбагацейшай краінай у свеце. на беларусах ставілі эксперымент, калі Хрушчоў прыехаў у Менск і перад ім па-беларуску выступіў Мазараў, за гэта яго фактычна знялі з пасады за беларускую мову, і Хрушчоў заявіў, што беларусы першыя перайдуць на рускую мову ўсе, і таму першыя будуць жыць па камунізм. Калісьці Брежнев казаў у Советском Союзе, што мы вывели новую общность людей, советский народ. Потому что на самой справе была агульная культура, агульные спевы, агульные пионерские сборы, агульный комсомол там, и так далее. Они приняли некую субкультуру новую советскую, и они дзейнічалі ў рамках этой субкультуры. Вот. Все люди, якія адмаўлялись гэтага ці шукалі свою ідэнтычнасць, усе гэтыя людзі раздаўлены былі сістэмай. Ну, я заўсёды адчуваў сябе беларусам, але ж, безумоўна, усе мы былі савецкія ў нейкім сэнсе. А пачалося закрыцця маёй школы. Ну і так атрымалася, што школу беларускамоўную, куды я павінен быў першы клас ісці, закрылі на маіх вачах. Як я зараз памятаю, прыходзіць камісія: «Женщина, почему вы своего внука не записываете в русскую школу?» А яна кажа: «Ну нічога, хай ведае беларускую». А яна казалась, апошні, хто не падпісаў эту паперу. І галоўны аргумент быў жалезны: «Женщина, если вы не подпишете, он не будет знать великого русского языка и не поступит в Могилевский пединститут». Бабуля сполохалась и подписала. У меня мать чисто русская, она с Забайкалья родом, а батька белорус. Батька говорил доброй тросянкой, мать говорила на вельми чистой и аккуратной российской мове. И я с дзяцінства адчуваў, что это две розныя нации. И по темпераменту маці абсолютно іншы темперамент, чым у бацькі. Бацька такі памяркоўны беларус тыповы, а маці чуть што яна там. Таму такога выбору у мне не стаяла. Я ведаў, што я напалову прынамсі беларус. Люди в Беларуси массово любили СССР и все советское, особливо у вёсках. Бо поступово так сталося, что узровень жыцця у БССР был намного лепше, чем у России. Ганарыліся мясцовыя, что вот мы, москалі гэта гультаі, а мы вот тут. Пригадаем референдум Горбачевский, весна 91-го года. 7 миллионов за незалежность проголосовало каля миллиона. Ну, конечно, добрый хоть миллион знайшоўся. Тады яшчэ галасы лічылі. Крыху менш мільёна — это Менск, вялікія гарады, а астатнія занедзялімы. Падчас перабудовы прачнулась не толькі нейкая надзея у людзей на змяненне гэтага такога сумнага і зусім бесперспектыўнага рэжыму. І менавіта тады ўзнік і Народны фронт, што трошкі прымусіла людзей пацікавіцца ўласнай гісторыяй. Ужо ў 80-м годзе былі людзі, якія марылі і нешта рабілі для незалежнай Беларусі. Роля Мікола Ермаловіча ў беларускім адраджэнні змаганні за вольную Беларусь надзвычай вялікая. Ермаловіч вярнуў нам гісторыю ВКЛ. І быў такі мастак Купава, ён зараз жывы-здаровы, ён намаляваў у дзіцячых кніжках на тых казачных замках бел-чырвона-белыя сцяжкі. Ну, мы были под уплывом книжек Миколы Ермоловича, и, конечно, но мы творили миф. Вот тады были мы моцной державой, тады была у нас белорусская эдукация, белорусская экономика, все было белорусское, значит, вот этот миф мы усяляк падтрымлівалі. И самый лепшы час, калі у нас был, это было Вялікае княства Літоўскае. Мы мелі вельмі вялікі вес у Европе. Мы были в Европе. Мы были державой, якая мела магдебургскае право, якая была законодателем. Ну, палітыку я трапіў дзякуючы майму доброму сябру, земляку Міхасю Ткачову. І вот іду я 19 кастрычніка 88 года мимо Чырвонага касцёла на вакзал купляць білет камандыроўку. Сустракаецца Ткачоў.
Михась каже: Олег, пошли, тут такое буде мерапрыемства, ты ніколі не пашкадуеш, блед, заўтра купіш. Ну і прывёў он мяне там, в гэту залу, дзе быў створаны мемарыялог і аргкамітэт Беларускага народнага фронта. Зала поўная людзей, я ўпершыню убачыў дзяжурных з бел-чырвона-белымі павязкамі. По-моему, і сцяг там нейкі быў, но павязкі дакладна былі. І я ніколі не забуду, як супрацоўніка ЦК, які хацеў сарваць, выйшаў з героя соцпрацы Васіль Быкаў, адштурхнуў яго і спачатку стварылі мемарыялог Беларусі, абралі пазняка, а потым пачалі абіраць аргкамітэт. Вось. Ну і вельмі шмат людзей вступаць у гэты аргкамітэт не хацела. Па розных прычынах. Бо многія разумелі, што будзе заўтра, калі ты сёння ўступіш. А тут вылучылі Ткачова. Ён пагадзіўся, і мяне вылучыў. Пазняк мяне падтрымаў, бы былі знаёмыя. Ну, мне неяк ужо неёмка было адмаўляцца. Ну, а потым на планёрке, панядзелак, прыхожу, а там я быў у савецкім раёне, там ішоў Калякін быў, мой сябар. І вось на сцэну выходзіць першы сакратар, лаять летнім матам. Быкова, вот яны тут стварылі нейкую профашысцкую арганізацыю. Ну і там кажуць, што вот пришло сведение, что в советском районе тоже один здрадник есть, какой-то Трусов. Олег. Я скажу, так это же я, дайте мне выступить. Выступят дали. А там одни секретари парторганизации. Покуль я выступал, рассказывал, что мы за Горбачова, мы за перебудову, так и было. Назывался ж ВНФ за перебудову адрадження, первая назва. Ніхто ж не казав, що ми будемо з СССР виходити. І не думав ніхто про це. Тут уже нічого не треба придумувати. Белорусский народный фронт утворався як організація для адрадження, для утворення білоруської держави. Ну і ось одна треть утекла, одна треть мене підтримала, одна треть виступила супроть. Тобто я на своє очі бачу, як у Совєтському районі еліта партійна розкололась ровно на три частки. Я ніколи не був ідейним комуністом, в моїй сім'ї комуністів ненавиділи. До початку перебудови тяжко вірилося в тим, хутчей адчувалося, що вот коли ми не будемо говорити по-білоруську, то може ми апошнія, кажуть, вимрем. Так було до 86-го десь года. А в 86-м почалися рухи певні, почалося сподівання, що буде мінятися, почала ўлада кантактаваць, запрашаць беларускамоўных на нейкіх як экспанаты такія, каб яны выступілі, каб яны там нешта вершы пачыталі. Бо ось у нас вельмі моцнае было літаратурнае аб'яднанне Крыніцы, вельмі высокага ўзроўню на чале з Уладзімірам Арловым, які жыў у Новаполацку. І вот такім чынам мы ўжо адчулі, што можа нешта памяняецца. Вось. І гэта все вот привяло к 90-му году, калі уже вышло на палітычны ўзровень, калі мы там зрабіліся дэпутатамі. Парламент я трапіў па спісках БНФ, была вельмі складаная барацьба. Было ў мяне 8 канкурентаў. Я трапіў у двойку з генерал-лейтенантам міліцыі, з намеснікам міністра внутренніх спраў. І перамог я 50,1. 156 галасоў. Гэтыя галасы мы не хацелі скрасці. І не даў скрасці мой знаёмы сакратар партыйнай арганізацыі, які быў кіраўніком камісіі выбарчай, а ён назначалі ў парт-арганізацыю вот этого універсітэта. Мы добра знаёмы, і ён не даў скрасці ніводнага голасу. Фактычна ўсе беларускамоўныя, хто балатаваліся, сталі дэпутатамі ці гарадской савета ў Новаполацку, ці абласнога, ці вярхоўнага. І я балатаваўся ад імя Беларускага народнага фронта. І было 15 яшчэ кандыдатаў, быў рэктар, прарэктар універсітэта, і быў дацэнт кафедры медыцынскай, і былі партыйныя кіраўнікі, там усе былі, але я ўсё ж перамог. Калі я першы раз ступіў на парог дома ўрада, мяне калаціла. Это было вот просто такое штосьці страшнае, вот просто ступіць туды. Збіраліся мы яшчэ ў будынку БДУ насупраць. Потым нам далі пакой асобны для апазіцыі ўжо і ў доме ўрада, 363 пакой, дзе па сутнасці нарадзіліся, усе дакументы па незалежнасці нарадзіліся там. Мы люди с улиц, вот вы уявите. Это не квадратные люди у костюмах, причесанные. Это бородатые, это в джинсах. Калі мы сабраліся разам,
мы ўсе прыйшлі пераможцамі, бо мы ўсе удзельнічалі ў сапраўдных выбарах. У нас за нами за спиной былі выбарчыкі ва ўсіх. Мы выступалі, хто хацеў, то і казаў, мы ўжо нічога не баяліся. Ні тыя, ні гэтыя. Узнік адразу дэмакратычны клуб, боль сотні. Пазней узнікла апазіцыя на платформе БНФ. Вот Пазняк ідзе, на яго все азіраюцца. Вот як быццам это ідзе нейкі монстр з луны. Вы бачылі вы іх вочы. Для іх мы былі ворагамі народа. Вот мы ішлі, а яны нічого не маглі з намі зрабіць. А гэты наш супала, наш прыход да Верховны Савет супала з тым, што Савецкая імперія пачала разбурацца. Прыйшоў час будаваць свой дом. І кожная нацыя стала выкарыстоўваць, як она могла, вот гэты шанец. Ну, як толькі мы сталі депутатамі, сталі мы вясной 90-го, пачаліся працэсы ў Савецкім Саюзе, і тады Ельцин вырашыў выйсці з Савецкага Саюза і выйшаў фактычна. Ну, а калі дэкларацыю прыняла Расія, то за Расіяй пашлі астатнія. Зенон Пазняк выступаў у сваіх бліскучых прамовах, расказваў о тым, што мы будзем безабаронены, у нас не будзе нічога, таму што ўсе краіны, якія ўваходзяць у састаў Савецкага Саюза, утвораць сваю краіну рана ці позна. І вот под такім ціскам, под ціскам вуліцы, под тым, што аўтарытэт камуністаў быў на нуле, і людзі ж, самі ж камуністы это разумелі, яны ішлі на працы, яны хадзілі, прыязджалі ў свае акрузі, яны бачылі, як крытычна, які ў астракізму яны ўсе пападаюць, як людзі супраць усе. Такім чынам, ужо ўсе, так скажем, стасункі падводзяць да таго, што мы павінны прыняць гэту дэкларацыю. Прычым яны думалі, што просто прымем дэкларацыю, падтрымаем, а на самай справе будзем, як і будзем у Савецкім Саюзе. Ну, прадекларировали, што вот мы ёсць, і ўсё. Як звычайна. Камуністы заўжды так рабілі. Яны калі-нікалі прынималі нейкія рашэнні, якія ніколі не выконваліся. Яны думалі ў гэты раз, што ну, прымем эту дэкларацыю, людзі патрабуюць, а на самай справе не будзем нічога рабіць, ніякі рынок не вводзім, нічого не праводзім, ніякіх нацыянальных школ не адкрываем, і ўсё будзе як будзе. У нейкі момант яны адступілі камуністы і вырашылі все-таки не галасаваць за яе. Таму што ну, яны разумелі, што гэта першы крок да незалежнасці, это першы крок от Савецкага Саюза. Все-таки лобби вот это консервативное было вельми моцно, ветеранское, консервативное, там много было военных, причем не белорусов у складе Верховного Совета. І яны якраз пачалі ўжо там бегаць, за што мы ашалелі, мы паддаліся вот этой агітацыі і маглі б заваліць эту дэкларацыю. Тады быў прадпрыняты бліскучы ход. Мы прапанавалі вельмі такую жорсткую дэкларацыю, такую нацыяналістычную амаль, што так скажам, але жорсткую такую. Вось. Тады яны прапанавалі сваю альтэрнатыву, з якой мы малі пагадзіцца. Але мы, ведаючы, што яны і за гэта могуць не прагаласаваць, мы тады сказалі, ну раз такую яны прапанавалі, мы пакідаем зал, мы за яе галасаваць не будзем. Но так як і нас было ўсяго там 25 чалавек, а ў зале было 360, і калі мы пакінулі зал, яны зразумелі, што, відаць, яны нешта добра прынимаюць, што мы супраць. Яны прынялі эту декларацию об суверенитете. Потом на другий день они хотели ее уже переголосовать и отменить. Некоторых отвярозили сверху, некоторых отвярозили. Але уже было поздно, в тым сэнсе, что и наш регламент это не дозволял, и по-другое было проголосовано конституционной большостью. Карацей кажучи, они уже ничего не могли сделать. А наша супраць тычылася одного пытання ў дэкларацыі. Гэта пытанне тычылася магчымасці уваходжання ў саюзы дзяржаўныя. Мы былі супраць гэтага пытання. Разумееце, чаму? Але ж калі ты заходзіш у краму, і на вялізную краму ты бачыш одну маленькую баночку капусты гнілой,
Крызіс эканамічны быў абсалютна відавочны. І гэта крызіс сістэмы. А калі ў 80-м годзе заместа камунізма вайна в Афгане і адмена практычнай алімпіядзе, все, Савецкі Саюз загадаў доўга жыць якраз у 80-м годзе. Бо праграму Кампартыі, дзе напісана, ніхто не мяняў до самага канца. То есть ужо пасля 80-го года все людзі в Савецкім Саюзу чакалі яго канца. Адзін і той жа народ, на прыкладзе Паўднёвай і Паўночнай Карэі, мае зусім іншыя вынікі. Тое ж самае можна было назіраць на прыкладзе немцаў і так далей. Але што здарылася? З 90 по 91 год в Савецкім Саюзе поўны развал, і зніклі харчы, знікла нежа. Упершыню увялі карткі, талоны, там на абуткі, на трусы, на шкарпэткі і все. То есть у самым сердце коммунистической системы почались страйки. Самыя вялікія забастоўкі рабочых в Савецкім Саюзе адбыліся ў Беларусі. Тысячы рабочих, все заводы. А нічога не гавораць, злыя ідуць. Нічога, маўчаць. Хаця ніякісць, яны злыя, яны ішлі да Кебіча, таму што за дзень все цены у крамах і сталоўках. Там паднялася завод, дзе ў сталоўцы прыйшлі, там рубель быў абед, а стало 3. Ну і все, яны все на вуліцу прайшлі. Да рэчы, многія вялі дырэктары заводу шлі наперад. Без страйков, я думаю, коммунистическая партия Беларуси так бы не ослабла. Она была вельми ослабленная. Что могли коммунисты пропоновать людям? Только военная тема, только мобилизация, только вороги. То есть вот отметной рысой этой идеологии это было мы в окружении ворогов. Але ў гэты момант мы жылі яшчэ ў рамках Савецкага Саюза. І ў гэты момант Савецкая імперія зрабіла апошні крок да сваёй поўнай гібелі. Яна утварыла ГКЧП. То есть групоўку на чале з КДБ СССР і яшчэ некалькі чалавек вырашылі увесці чрезвычайнае военное становішча, каб прыпыніць разбурэнне Савецкага Саюза. Вось тут магло змяніцца ўсё. І былі спісак, каб нас усіх арыштаваць, каго расстраляць, каго вывезці, нават вагоны катаваныя былі. Мне адзін чалавек казаў, зусім недавно я з ім сустракаўся, ён працаваў у спецслужбах. Мы сядзелі у поўнай баявой гатоўнасці, чакалі приказа на ваш арыст, на арышт всех депутатов. Перамаглі дэмакраты. Перамаглі по ўсяму Савецкаму Саюзу. Значит, а мы якраз на другі дзень, вот калі ГКЧП правалилась, мы призвали людей на мітинг, Беларускі народны фронт, і мы прапанавалі ў Верховным Савеце сабраць пазачарговую сесію. Шушкевич быў супраць гэтай сесіі, прэзідыум Верховного Совета быў супраць гэтай сесіі. Тады мы звярнулись да народа, каб людзі прыйшлі на плошчу, патрабавалі разам з намі гэтай, значит, сесіі. Тады пад ціскам людзей, пад ціскам дэпутатаў мы сабралі яшчэ там 100 подпісаў. Значит, прэзідыум вырашыў пачаць гэту сесію. Але іх было толькі два пытання. Аб бягучым моманце, першае пытанне, вось, і аб саюзнай дамове. Мы з жорсткім ультиматумом патрабавалі, каб у парадак дня ўвайшлі нашы пытанні. Это от департизации, значит, вывод всех партийных комитетов с предприемствов адусюль. Это скасаванне 5-го артикула Конституции, 6-го, які замацоўваў кіраўніцтва камуністычнай партыі. Ну і шэраг такіх, і аб наданні дэкларацыі аб дэкларацыі о суверэнітэце, наданне сілы закона конституцыйнага. Я памятаю вельмі важны момант. Мы патрабавалі ўнесці сцяг. І гэты сцяг унесла Семдзянова Галіна.
Большасць проголосовала, постоянное голосование, 100 человек только проголосовало за сцяг. Вот уявіце, 24 жніўня 100 человек проголосовало супраць даже того, чтобы сцяг был, там наш белый, черно-белый. Вот, тогда мы его забрали в свой сектор, где нас большасць было, поставили. Вот. А на другі дзень, уже под ціскам всех абстаін і далейша, большасць проголосовала за вот, гэты конституцыйны закон. Вот уявіце, вы нешта, некую, все жыццё про это думаете, да? Вот все жыццё нешта робіце дзеля нейкай адной мэты. І вот надыходзіць час, які сжимае все да некалькіх гадзін. Завершена установлена деятельность КПСС завтрашнего дня. І от, прабачце, пасля этого пачалося ўжо міжнароднае прызнанне. Адразу кожны дзень сталі паступаць там Турцыя першая прызнала, дарэчы, нашу незалежнасць вось у 91 годзе. Потым яшчэ некалькі краін, не заходніх, дарэчы, насуперак тым, хто распаўсюджвае міфы, што тут Захад разваліў Савецкі Саюз, мы кантактавалі, тыя ж амерыканцы прыязджалі, угаворвалі: трымайцеся Гарбачова, ні ў якім разе не скідайце Гарбачова. Значыць, угаворвалі нас заходнія эмісары і палітыкі не абвяшчаць незалежнасць. Но вот спадобіліся, набраліся сілы і мужнасці, вот эта большасць, і прынялі незалежнасць 25 жніўня. Мы утварили краіну, і хто б не кіраваў этой краіны, але форма беларуская незалежная краіна, Рэспубліка Беларусь, яна вымагае ў людзей становіцца беларусамі. Хоць у нейкім гіпертрафіраваным змесці, так скажем, але яны ходзяць, чытаюць: «Я люблю Беларусь», едуць, ім «ты беларус», «мы там тое», там сімволіка нейкая. І все роўна форма, якую утворана, хоць яна зялёна-чырвоная, але яна ўсё роўна ўжо ўнутры нараджае новых людзей, якія сябе асэнсоўваюць як беларусаў. Не савецкіх людзей, а беларусаў. І вось на працягу гэтых гадоў з'явілася новае пакаленне, якое не ведае такой ціска, як ведала савецкі народ, які карыстаецца сваім інтэрнэтам, дзе вольныя пляцоўкі, дзе не дамініруе адна праўда, да? Дзе ёсць розныя ідзеі, там розны можна выказацца. І вот гэта новае пакаленне як бы чыстае выявіла гэтыя беларускія рысы. Я абсолютно упэўнены, што наша моладзь, калі яна не з'едзе за гэтыя апошнія часы, уся яна здольна прыняць эстафету ад нас і пабудаваць тут цудоўную, найбагацейшую краіну у Европе. Ад прыезду папы рымскага ў Польшу 79 год до першых адносна свабодных выбараў 89-м 10 гадоў прайшло. Час гістарычны сціскаецца. Все, на што раней патрабаваліся то стагоддзі, то дзесяцігоддзі, то, так сказаць, цяпер адбываецца хутчэй. Вось. І я, конечно, хочу сказаць, што гістарычна я, конечно, аптыміст, но маладое пакаленне дажыве да іншага жыцця, это я могу сказаць 100%. І да жыцця, дзе будуць паважацца людзі, дзе будуць паважацца думкі, дзе не будуць затыкаць раты, дзе будуць слухаць, выслухоўваць гарызантальныя сувязі, а не толькі вертыкальныя будуць існаваць. Гэта эпоха не так далёка. Савецкі Саюз памёр на вуліцах Менска год назад. І канчаткова нарадзілася незалежная, дэмакратычная, нейтральная Беларусь.